Прыцяжэнне зараджаных цел да незараджаных. Для выканання задання нам спатрэбіцца электрастатычны султан, эбанітавая палачка, кавалак гумы. Электрызуем эбанітавую палачку кавалкам гумы. Ад палачкі перадаем электрычны зарад пласцінцы і стрыжню. Ніткі становяцца падобнымі да іголак вожыка. Падносім да такога вожыка палец і бачым, што іголкі вожыка пачынаюць лавіць палец. Чаму зараджаныя ніткі прыцягваюцца да пальца?